мужы ізраільцяне, выслухайце гэтыя словы Ісуса з Назарету, мужа, з'яўленага між вамі Богам моцамі і цудамі і знакамі, якія рабіў праз яго Бог сярод вас, як і самі вы ведаеце. Яго, паводле вызначанай рады і прадбачанага Божага выдадзенага, вы ўзяўшы і рукамі беззаконнікаў, прыбіўшы цвікамі, забілі. Яго Бог уваскрэсіў, вызваліўшы з мукаў смерці, таму што немагчыма было, каб ён быў стрыманы ёю. Бо Давід кажа пра яго: «Бачыў я Господа перад сабою заўсёды, бо ён праваруч мяне, каб я не захістаўся. Дзеля гэтага узвесялілася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, нават і цела маё супачыня ў надзеі. Бо ты не пакінеш душу маю ў пекле, і не дасі святому твайму убачыць парахнення. Ты даў мне ведаць шлях жыцця. Ты напомніш мяне радасцю перад абліччам тваім. Мужы, браты, належыцца мне сказаць вам адкрыта пра патрыарха Давіда, што ён і памёр, і быў пахаваны, і магіла ягоная ў нас да гэтага дня. А як быў ён прарок і ведаў, што прысягай прысягнуў яму Бог з плоду паясніцы ягонай паводле цела паставіць Хрыста і пасадзіць на пасадзе ягоным, прадбачаны ён гаварыў пра ўваскрасенне Хрыста, што не пакінутая душа ягоная ў пекле, і цела ягонае не бачыла парахнення. Гэта Ісуса ўваскрэсіў Бог. І ўсе мы сведкі гэтага. Дык узнесены правіцаю Бога і ўзяўшы ад Айца абяцанне Святога Духа, ён выліў тое, што вы цяпер бачыце і чуеце. Бо Давід не ўзышоў у неба, а ён кажа: «Сказаў Господ Господу майму: сядь праваруч мяне, пакуль пакладу ворагу тваіх, як падножжа ног тваіх». Дык няхай упэўнена ведае ўвесь дом Ізраіля, што Бог зрабіў і Господам, і Хрыстом яго, гэтага Ісуса, якога вы укрыжывалі. Пачуўшы гэта, яны былі ўражаныя ў сэрцы і казалі да Пятра і рэшта апосталаў: «Што нам рабіць, мужы, браты?» Пётр жа прамовіў да іх: «Навярніцеся, і няхай кожны з вас будзе ахрышчаны ў імя Ісуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў, і возьмеце дар Святога Духа. Бо абяцанне для вас і для дзяцей вашых, і для ўсіх, якія далёка, каго пакліча Господ, Бог наш». Гэта Слово Божие было з Дзеяў апосталаў 2 раздзела. Тыдзень таму мы ўжо чыталі 2 раздзел Дзеяў. Таму я спадзяюся, вы памятаеце, што там напісана, бо па-беларуску не так зразумела. Мы ўжо гэта абмяркоўвалі, мы слухалі пропаведзь, якая распавядае, што адзначае сыход Святога Духа. Што значыць, што Святы Дух сышоў на апосталаў? Мы разважалі, што робіць Бог, што робіць Святы Дух, калі сыходзіць. І калі дае гэтую цудоўную магчымасць размаўляць на іншых незразумелых мовах апосталаў, якія на гэтых мовах, якія яны раней не ведалі, але людзі, якія прыйшлі слухаць іх у Іерусалім, яны разумелі кожны сваю мову. І апосталы на гэтых розных мовах прапаведвалі ім Слова Божие на іхнім дыялекце, кожнаму, каб усе разумелі. І вось што зрабіў Дух Святы, калі сышоў, што мы зразумелі з вамі мінулы тыдзень. Ён стварыў новы народ. Ён стварыў царкву. Па-другое, ён аб'яднаў розных людзей, сабраў іх зноў. Раней Бог ужо разбурыў вавілонскую вежу, памятаеце, і все гэтыя мовы, з адной мовы зрабіў многа моваў, каб людзі не маглі дабудаваць яе, і яны все разышліся па ўсяму свету. А тут Бог сабраў іх з усёй Рымскай імперыі назад, і яны ўжо і кожнага паклікаў
на ягонай мове, на ягоным дыялекце і пабудаваў царкву, знёс вежу і пабудаваў царкву. Такі вось медлительны застройшчык, ведаеце. Калі спачатку штосьці разбурана, зараз будуецца новая царква на гэтым месцы, і много часу з гэтага прайшло. Итак, Дух Святы сышоў і застаўся на веруючых. Ён застаўся назаўсёды. А дзе Христос? 52 дні таму мы бачылі, як ён памірае. Ён паміраў на крыжы, паміраў за грахі людзей. 50 дзён таму ён воскрос, перамог смерць, перамог грэх назаўсёды. 10 дзён таму да гэтага дня ён узнёсся ў неба, узнёсся перад вачыма апосталаў і іншых ягоных вучняў, каля 70 чалавек. Але дзе ён зараз? Дзе Христос? Дзе наш збаўца? Дзе той, які збавіў нас ад граху? Што ён робіць, пакуль мы знаходзімся тут? Ёсць такі пісьменнік, в Нямецчыне быў, Рэмарк. І ведаеце, ён прайшоў Першую сусветную вайну, і ён напісаў, напэўна, гэта ягоны першы твор, які стаў вельмі папулярным, дзе ён апісвае, як ён, просты салдат, праходзіць вайну. Ён адзін са свайго класу перажыў яе. Ён адзіны, хто звярнуўся дадому, і ён першы, хто не хваліў вялікія падзеі, якая робіць нямецкая армія ў той час, а ён паказваў вайну, якая яна ёсць, з усімі жахамі, якія на ёй. Як все, каго ён ведаў, паміралі, як новабранцы, якія прыходзілі, былі побач з ім дзесяткамі, клаліся мёртвымі ў першыя бітвы. Ён распавядаў, як ён бачыць, яны жылі побач з вялікімі крысамі, з якімі ваявалі за ежу. І тая думка, якая праходзіць, якая не называецца прама, але праходзіць праз усю гэтую кнігу. Дзе тыя, хто нас сюды даслаў на гэтую вайну? Ён не кажа гэта прама, напэўна, нельга было прама гэта сказаць, але все людзі, і такая папулярнасць была ў гэтай кнігі, тому што все думалі аднолькава. Дзе тыя, хто нас сюды даслаў? Дзе яны знаходзяцца? І дзе ж Ісус? Гэта галоўнае пытанне нашага сённяшняга разважання. Дзе ён у дзень Пятидесятницы? І вось чаму нас вучыць Пісанне, Слова Божие. Праз Пісанне Бог адкрыў сябе людзям, паказаў сябе. Такі магутны Бог не можа паказацца нам у адзіны момант, адкрыць сябе за адзін раз. Не можа так это зрабіць, каб мы засталіся жывы. Нават Маісей не мог убачыць усяго Бога і застацца жывым. Бог паказваў сябе людзям этапамі. Ён сам ніколі не змяняўся. Ён які быў, такі ён і ёсць сёння. Такі ён быў заўсёды. Але нам, каб убачыць яго, нам трэба глядзець на яго асцярожна, медленно. І Бог рабіў гэта і паказваў сябе медленно і асцярожна, таму што ён хацеў не забіць нас, а выратаваць, збавіць. І з самага пачатку Бібліі, з самай першай кнігі, мы бачым, як Бог кажа сам сабе: «Зробім чалавека па вобразу нашаму, па падабенству нашаму». Крыху пазней ён таксама кажа сабе, каб ён, чалавек, не стаў адзін з нас. Мы бачым тут мноства. Потым анёл Господа з'яўляецца і кажа у Старым Запавеце, кажа асобы Бога і разважае як Бог. Далей яшчэ хужэй. Гэты анёл Господа, ён прымае пакланенне сабе. Потым яшчэ мы бачым, як Дух Господа дзейнічае так, як быццам ён
асоба. І ўсе гэтыя моманты, яны незразумелы ў старым запавеце. Гэта таямніца старога запавета. Але все гэта намёкі, што Бог не падобны да чалавека. Бог адзіны, гэта відавочна, гэта кажа стары запавет. Вы ведаеце гэтую, як Бог казаў: «Слухай, Ізраіль, Господ Бог адзін ёсць». Але акрамя гэтага, відавочна, Бог мае некае мноства ў самім сабе. Все гэта застаецца незразумелым, пакуль не прыходзіць Ісус Христос. Вот што кажа пра сябе Ісус. Кажа неверагодныя рэчы, незразумелыя рэчы таксама. Па-першае, Ён кажа: «Я ёсць». І гэта «я ёсць», яно дасылае відавочна на таго самага Бога са старога запавету. Это дрэнны прыклад, але это тое ж самае, калі я скажу «I'll be back», і вы зразумееце, пра які фільм я кажу, правда? Тое ж самае, калі Ісус кажа пра сябе «Я ёсць», Ён кажа «Я Бог Ізраіля». Потым Ён кажа яшчэ зразумелей і хужэй: «Я быў нават да Абрагама». Потым Ісус прымае пакланенне сабе, а пасля гэтага Ён некалькі разоў яшчэ і выбачае грахі чалавеку. Ніхто не можа прымаць пакланенне, акрамя Бога. Толькі Богу можна пакланяцца. Толькі Бог можа выбачыць грахі. З гэтага ўсяго мы бачым і разумеем: Ісус той самы Бог. Ён як бы відавочна кажа пра сябе: «Я той самы Бог Ізраіля». І мы даведваемся, што Бог не толькі ў асобе Айца, а ў асобе Айца і Сына. І калі надыходзіць Пяцідзясятніца, спраўджваецца прароцтва, якое Ісус кажа раней. Мы прачытаем з вами. Это Евангелие паводле Яна, 14 раздзел, 26 верш. «Абаронца ж, Дух Святы, якога пайшле Айцец у імя маё, навучыць вас усяго і нагадае вам усё, што я казаў вам». Абаронца, тут маецца на ўвазе такі абаронца, як у судзе, абараняе кагосьці. Далей, 15 раздзел, 26 верш. «Калі ж прыйдзе абаронца, якога я пашлю вам ад Айца, Духа Праўды, які ад Айца сыходзіць, ён будзе сведчыць пра мяне». І потым, 16 ўжо раздзел Яна, 7 верш. «Але я праўду кажу вам, карысней для вас, каб я адышоў, бо калі я адыйду, абаронца не прыйдзе да вас, а калі пайду, пашлю яго да вас». Што мы бачым тут? Мы бачым, што прыйдзе некі абаронца, некая асоба, хтосьці, хто абароніць перад суддзёй. І гэты абаронца, ён сыходзіць у другім раздзеле дзеяў. Ісус паказвае нам Бога. Зараз ужо гэта не таямніца. Зараз відавочна Пяцідзясятніца, яшчэ свята Троіцы, таксама называецца. Гэта той дзень, калі мы шырокімі, адкрытымі вачыма бачым Бога, які Ён ёсць. Бога, які ёсць Троіца. Ісус адкрыў нам Бога. Давайте яшчэ раз паглядзім. Ён кажа пра некую асобу, якая не ёсць Ён сам, Ісус кажа, і якая не ёсць Айцец. Ісус сыходзіць да Айца, і гэтая асоба абаронца, якога Айцец дасылае, і якога Ісус таксама дасылае, гэта асобная асоба. Я бы хацеў прывесці які-небудзь прыклад, каб гэта добра растлумачыць. Але на ўсёй зямлі няма прыклада, які можа адкрыць нам Бога. Ісус адзіны, хто можа адкрыць Бога. І на Пяцідзясятніцу Ісус адкрыў Бога нам. Больш ніхто з людзей не ведае Бога, акрамя тых,
На каго сышоў Святы Дух? Святы Дух ад Айца і Сына. Мусульмане, напрыклад, не ведаюць Бога як Троіцу, бо прароцтва Мухаммеда яны ставяць вышэй, чым прароцтва Ісуса. Цікава, дарэчы, што яны нават в асноўным не ведаюць, што значыць Троіца. Для мяне было дзіўна, калі я даведаўся, што яны лічаць, што Троіца – это як Айцец, хтосьці яшчэ, но яны лічаць, можа быць, Сын і Марыя. Я думаў, чаму так? Але не так давно, у меня ёсць здагадка, не так давно мне адзін сябра паказаў такія іконы 3, ведаеце, якія раскрываюцца в адным. І там якраз вось Бог, Нікалай Чудотворец, напэўна, і Марыя. І вось такая Троіца. Ну, можа быць, адтуль яны ведаюць. Але што я хачу сказаць? Яны не ведаюць Бога, бо яны не ведаюць, хто ёсць Троіца. Ёсць нават такія хрысціяне, я вас упэўніваю, што хрысціяне ў кавалках, бо яны кажуць, што Бог не Троіца. Пятидесятница напрасна для іх. Бо калі яны не прызнаюць Сына, то і Дух Святы ніколі не сыходзіў на іх, і Айца яны ніколі не ведалі. Каб пазнаць Бога, трэба прызнаць Сына. У гэтай кніге Рэмарка ён распавядае пра аднаго камандзіра, які быў у іх на палігоне. Ён ганяў салдат з усяго свайго моцу. Ён быў вельмі жорсткім і стараўся зрабіць ім як можна хутчэй. Яны вельмі не любілі яго, ненавідзелі, але яны павінны былі ўсё поўнасцю падчыняцца яму ўсё, што ён кажа. Затое, калі яны былі ўжо на вайне, праз некалькі год, дабывалы гэтых ваякаў даслалі гэтага камандзіра на вайну. І там з самых першых ягоных прыказаў яго ніхто не слухаў, ніхто не ставіў яго ні ва што. Яны, будучы там на вайне, сам гэты Рэмарк з ягонымі сябрамі, яны не прымалі пасланніка ад галоўнага генерала. Яны адмаўляліся ад усяго, і зразумела чаму, таму што яны не верылі і не давяралі галоўнаму генералу, тады в Германії і правільна рабілі. Яны не прымалі таго, хто прыйшоў ад яго. І тым жа самым чынам, калі мы не прымаем таго, хто прыйшоў паказаць Бога, мы не прымаем самога Бога. Ісус у другім раздзеле дзеяў, ён канчаткова, поўнасцю адкрыў нам Бога. Але навошта ён адкрыў нам Бога? Навошта нам ведаць Бога? Можа, лепш бы было не адкрываць дзвер пазнання Бога так шырока, так зразумела. Можа быць, добра было ў Ветхым Запавеце пакінуць гэтую невялікую шчыліну, праз якую бачны толькі намёкі на Бога, на то, які ён ёсць. Можа, гэта больш бяспечна. Давайте прачытаем яшчэ раз кавалак з пропаведзі Пятра. Гэта 30 верш, другі раздзел дзеяў. А як быў ён прарок і ведаў, што прысягаў, пра Давіда зараз кажа Пётр, як быў ён прарок і ведаў, што прысягай прысягнуў яму Бог з плоду паясніцы ягонай, паводле цела паставіць Хрыста і пасадзіць на пасадзе ягоным. Прадбачаны ён гаварыў пра ўваскрэсенне Хрыста, што непакінутая душа ягоная ў пекле, і цела ягонае не бачыла парахнення. Гэта Ісуса ўваскрэсіў Бог. І ўсе мы сведкі гэтага. Дык, узнесены правіцаю Бога і ўзяўшы ад Айца абяцанне Святога Духа, ён выліў тое, што вы цяпер бачыце і чуеце. Бо Давід, не ўзышоўшы ў неба, а ён кажа: «Сказаў Господ Господу майму, сядь праваруч мяне, пакуль пакладу ворагаў тваіх, як падножжа ног тваіх». Бог прысягай прысягнуў Давіду. Вось пра што кажа Пётр. Ён паабяцаў Давіду, што паставіць Хрыста і пасадзіць яго на ягоным пасадзе, на ягоным троне, назаўсёды. Христос
пасля таго, як зрабіў усё, памёр на крыжы і ўваскрос, ён узяў абяцанне Святога Духа ад Айца і выліў яго на веруючых. І Бог зрабіў Ісуса Господам і Христом. Тое, што Ісус выліў Духа Святога, азначае, што Христос скончыў справу збаўлення людзей. Ён скончыў збаўленне чалавецтва. Ён пацвердзіў гэта, калі выліў Духа. Дух Святы прымяніў зробленае Христом. Давайте разберемся ў кантэксце, што гэта значыць дакладна. Спачатку Бог стварыў свет для сваёй славы. Бог стварыў чалавека, каб чалавек заўсёды радаваўся ў адносінах з Богам. Але чалавек саграшыў супраць Бога. Чалавек як падлетак, які не захацеў жыць дома і па навышэйшай сваёй нагласці, ганарлівасці і паглупству прадаў сябе ў рабства на зло сваім бацькам. Толькі вырвацца з гэтага рабства ён больш не можа, гэта немагчыма. Гэта падобна на тое, як людзі у Мьянме, ведаеце, зараз знаходзяцца ў рабстве. Зараз абляцела апошнія тыдні, можа быць, гэтая навіна, як вярбуюць па свету у розных краінах розных людзей, і нават з Беларусі таксама ёсць там некаторыя людзі, з Китая вельмі много людзей. Іх заманіваюць у Мьянму ці якую-небудзь краіну побач з Китаем і вымушаюць рабіць мошенніцтва, падманваць людзей, дасылаць ім грошы. І некаторыя людзі адтуль, яны іх падманваюць туды, заманіваюць добрыя зарплаты, яны не ведаюць, куды едуць. Але частка гэтых людзей едзе туды спецыяльна, таму што хоча зарабіць грошы, пакуль падманваюць людзей. Часцей за ўсё гэта некія дзяўчыны прыгожай знешнасці, якія едуць, каб зарабіць грошы, проста яны вымушаюць мужчын дасылаць грошы ў добры крыптапраект. Але па сутнасці все гэтыя людзі знаходзяцца ў рабстве. І тыя, хто сам туды паехаў, і тыя, хто каго заманілі туды, яны ў рабстве, з якога не могуць самі ніяк выбрацца. Каб ім адтуль з'ехаць, ім трэба аддаць такую суму, якую яны ніколі не скопяць у сваім жыцці. Гэта падобна на то, як чалавек саграшыў і апынуўся ў такім жа рабстве граху. Але у Бога быў план па збаўленню для нас. Бог полюбіў нас так моцна, што прадвызначыў ахвяру за нашы грахі, прадвызначыў аплату за нас. Ісус прыйшоў, каб выратаваць нас, збавіць нас. Само імя Ісус, яно і адзначае, вы ведаеце, яно перакладаецца «Господ збаўляе». Ісус прыходзіць, каб збавіць нас ад нашых грахоў, Ён памірае на крыжы, і на гэтым моманце збаўленне рэалізавана. Але зараз збаўленне, якое зрабіў Христос, павінна быць прыменена да веруючых. І гэта і робіць Ісус, калі дасылае Святога Духа. Святы Дух прымяняе тое, што зрабіў Христос. Таму Ісус і Отец дасылаюць Духа. Калі б не сышоў Святы Дух, то збаўленне нікому не было дадзена. Збаўленне не было прыменена да людзей. Але Отец, Сын і Святы Дух працуюць у адзінстве паміж сабою. Бог, які ёсць Троіца, збаўляе нас ад грахоў. І калі Ісус вылівае Духа, калі мы бачым гэта, мы можам быць упэўнены, што нашае збаўленне выканана. 34 верш 2 раздзела кажа: «Бо Давід не ўзышоў у неба, а ён кажа: сказаў Господ Господу майму, сядь праваруч мяне. Дык няхай упэўнена ведае увесь дом Ізраіля, што Бог зрабіў і Господам, і Христом яго». Тое, што сышоў Святы Дух, сведчыць нам, кажа нам, што Ісус сеў праваруч Айца. І ягонае валадарства пачалося з гэтага момента. І валадарства ягонае ніколі не скончыцца, як Бог казаў Давіду.
Памятаеце, у першым раздзеле вучні пытаюць Ісуса да таго, як ён узнёсся, пытаюць, калі ты узновіш валадарства. А зараз, у другім раздзеле, праз 10 дзён пасля таго, што было там, мы бачым, як яны самі вучні на ўсіх магчымых мовах свету сведчаць: Христос сеў на пасадзе і пачаў сваё праўленне, пачаў сваё валадарства. Таму вучні Хрыста такія смелыя. Таму яны імкнуцца ў бой, таму яны ваююць з нявер'ем, таму яны сведчаць імя Ісуса Хрыста да самай смерці, перад самым страхам смерці. Таму усе апостолы, акрамя аднаго, былі забітыя пры сваім жыцці і прымалі смерць з верою, смерць за Хрыста, бо ведалі, што іхні валадар сядзіць на пасадзе. Яны атрымалі пацверджанне гэтага ад Святога Духа, які сышоў на іх. Але Дух Святы сышоў не на ўсіх людзей. Дух Святы сышоў на тых, хто паверыў. І Пётр сканчвае свае словы, кажучы: Ісуса, якога вы укрыжавалі. Ён і пачынаў з гэтага. Ён пачаў: Ісуса, якога вы укрыжавалі, і сканчваў гэтымі словамі. І гэтыя словы пра укрыжаванне Ісуса Хрыста, яны не толькі да тых людзей 2000 гадоў таму, якія слухалі пропаведь Петра. Гэтыя словы гучаць і для кожнага з нас з вамі. Мы ўсе калісьці укрыжавалі Хрыста. Мы ўсе грашылі, а Ён прыйшоў і паміраў за нашыя грахі. І нам важна зразумець сябе аднымі з тых людзей. Калі вы разумееце сябе грэшнікам, то, напэўна, вы таксама, панікнуўшы сэрцам, павінны задацца пытаннем: што мне рабіць, як спыталі Петра гэтыя людзі. І адказ Петра, ён будзе тым самым верным Божым словам для вас сёння. Раскайцеся, і няхай кожны з вас будзе ахрышчаны ў імя Ісуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў, і возьмеце дар Святога Духа. І вы можаце казаць гэтыя простыя словы Богу ў сэрцы сваім: Ісус, прабач мае грахі, прабач мой буд супраць Цябе, і па міласці сваёй збаў мяне ад майго няверу. Калі вы шчыра кажаце гэтае раскаянне перад Богам, вы можаце быць упэўнены, што гэта Дух Святы, якога даслаў Христос, зрабіў вас здольнымі на раскаянне, а значыцца, вашыя грахі выбачаны. Христос збавіў вас, і Ён пацвердзіў гэта, калі паслаў Духа. А калі вы давно паверылі ў Хрыста, калі вы маеце Духа Святога, але вы больш не бачыце сябе настолькі ж моцу, колькі ёсць у апосталаў у другім раздзеле, якія сведчаць пра Хрыста. Можа быць, здаецца, ўжо вы больш не гатовы аддаць усё за Хрыста і за ягонае Евангелле. Не так, па крайней меры, як былі гатовы раней. Калі яшчэ думаеце пра тое першае пытанне гэтай пропаведзі, з якога яна пачалася: дзе Христос? Дзе Ісус зараз? Дзе Ісус, пакуль я пакутваю? Дзе Ён быў, пакуль хрысціян забівалі все гэтыя стагоддзі? Дзе Ён у гэтыя войны, у гэтыя пакуты, якія адбываюцца ў жыцці? Дзе Ён зараз? Ці не падобны Ён да гэтых злых генералаў у Нямецчыне, якія сядзяць у бяспеке, пакуль загінаюць нявінныя людзі, нявінныя салдаты? І не, Христос не такі генерал. Ён не хаваўся ніколі. Ён, наадварот, быў першым. Ён быў першым за свой народ. Ён быў першым за апосталаў. Ён быў першым за нас з вамі. Христос першы, хто памёр. Першы, хто пакутваў. Першы, каго несправядліва судзілі. Ён самы першы, каму здрадзілі, і першы, ад каго людзі адвярнуліся. Ён самы першы, каго Бог пакараў за грахі людзей. Таму ён разумее ўвесь боль чалавека.
разумее кожную нашу складанасць і кожны жах чалавеческага граху, бо ён перажыў все грахі на сабе. Але дзякуючы яму, дзякуючы таму, што ён зрабіў, усе наши раны несмяротныя. Мы не памрэм. Нават наша смерць фізічная, яна не вядзе нас да смерці. Таму што ён першы з тых, хто уваскрос і даў нам Святога Духа. Ён пацвердзіў гэтым, што і нас з вами чакае воскресенне. Ён першы, хто перамог грэх і вызваліў нас з палону. Таму давайте падбадзёрымся. Само гэтае слово «подбадёримся» так весело гучыць, што яно уже крыху падбадзёрвае. Давайте натхнімся Христом, ягонай перамогай. Давайте працягнем жыць, як тыя, каго Бог збавіў, і як тыя, хто мае Святога Духа. Давайте сведчыць Христа. Давайте сведчыць тым, хто побач з намі, сведчыць тым, каго Бог прыгатаваў для свайго слова. Давайте зробім слаўным імя Ісуса Христа, бо Ён адкрыў нам трыадзінага Бога, які уступіў у адносіны з намі і збавіў нас ад нашых грахоў. Памолімся. Дзякуй Табе, наш Господ, дзякуй Табе, Христос, што Ты адкрыў нам Бога. Дзякуй, што Ты адкрыў нам гэты цудоўны план збаўлення чалавека. Дзякуй, што Ты не пакінуў нас паміраць у смерці. Дзякуй, што Ты вызваліў нас з гэтага палона і збавіў нас ад нашых грахоў і пацвердзіў гэта, калі Дух Святы сышоў на апосталаў, сышоў на царкву і сыходзіць сёння на ўсіх веруючых па волі Тваёй. Няхай Твоё імя будзе славнае, няхай Твоя справа збаўлення чалавецтва працягваецца і валадарства Тваё няхай распаўсюджваецца па гэтай зямлі. Амен.